Пасха ўжо блізка, а трэба вырашыць яшчэ шмат пытанняў. Мыць ці не мыць фіранкі? Што сімвалізуюць булкі і яйкі? Чым Пасха адрозніваецца ад Вялікадня і колькі ўвогуле пасхаў у Бібліі? Што за гісторыя з алеем, вылітым на галаву? Як правільна пасціцца? Не хвалюйся, разбярэм усё разам па парадку, а напрыканцы яшчэ падзялюся з вамі сваёй марай. Запарвайце гарбатку, пачынаем. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Я Тацяна Немчанінава, як і многія з вас, зараз пражываю асаблівы час падрыхтоўкі да самага важнага свята Вялікадня. Яшчэ з дзяцінства любіла яго нават больш за свой дзень народзінаў. І сёння я хачу пажадаць нам усім духоўнага росту і падзяліцца гісторыямі, якія перамянілі маё жыццё. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Давайте спачатку разбярэмся з тэрміналогіяй. Вялікдзень – гэта народная назва Пасхі ва ўсходніх і некаторых паўднёвых славян. Яна хутчэй паходзіць ад паганскага свята вясновага раўнадзенства. Дарэчы, у заходніх славян свята называецца Вяліканоч. А вось назва Пасха паходзіць ад габрэйскага слова «песах», што дакладна перакладаецца «праходзіць міма». У часы старога запавету больш за 400 гадоў габрэйскі народ знаходзіўся ў рабстве ў Егіпце. І вось Бог выводзіць іх, вызваляе з палону праз прарока Майсея. Калі памятаеце, фараон не хацеў адпускаць габрэяў, і Бог паслаў 10 караў на Егіпет. Апошняя была самай страшнай. За ноч анёл смерці абышоў усе дамы і ў кожным знішчыў першынца. Бог папярэдзіў свой народ. Памажыце вушакі дзвярэй крывёй забітага ягняці, каб нішчыцель прайшоў міма вашых дамоў. Вось гэтая ноч, страшная для Егіпту і вызваленчая для прыгнечанага Божага народу, і завецца Песах, калі смерць прайшла міма. А кроў ягняці – гэта прататып выратавальнай крыві Ісуса Хрыста, якая пральецца ўжо ў новым запавеце за кожнага, хто захоча выбрацца з палону грэху. Таму я буду выкарыстоўваць назву Пасха, якая адлюстроўвае сапраўдны сэнс свята. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць, не губляць надзеі і дарыць яе іншым. У дзяцінстве больш за ўсе святы я любіла менавіта Вялікдзень, таму што ў гэты дзень усе дарослыя і знаёмыя, і проста сустрэчныя былі асабліва добрыя і усмешлівыя. Мы, дзеці, атрымлівалі шмат увагі. Бацькі адкладалі свае важныя штодзённыя справы і праводзілі час з намі. Я апранала самую прыгожую вопратку. Часта гэта быў першы дзень без шапкі. Брала сваю дзіцячую сумачку з зайчыкам і ішла праз увесь пасёлак, у якім жыла, у госці да бабулі. Усе віталі адно аднаго «Хрыстос воскрос», адказвалі «Сапраўды ў воскрос», цалаваліся і абавязкова абменьваліся чырвонымі яйкамі. Мама клала мне ў сумачку некалькі сваіх, але я вельмі хутка іх раздавала, а вось яйкі ад мінакоў не сканчваліся. Бабулькі вылазілі з хатаў да дарогі, радасна махалі хусткамі і клікалі дзедку, то бок мяне, па яйка. Мая блакітная сумачка хутка перастала іх змяшчаць, а мама шчасліва згадзілася класці ў свой пакунак і казала, толькі не пераблытай. Я, вядома, не блытала, бо кожнае падоранае мне яйка ведала, як у вочы яму зазірнуўшы. Я доўга яшчэ іх не ела, берагла, яны б тады былі для мяне сімвалам любові, толькі тады яшчэ любові людской. У падлеткавым узросце я зразумела, што адных яек для свята мала і пачала хадзіць на праваслаўнае ўсяночнае служэнне. Хутка вывучыла спевы, абрады, паўтарала за астатнімі малазразумелыя словы, насіла свяціць яйкі і булкі, і ўсё адно заставалася ўнутры пустой.
Я стала дарослай, стварыла сваю сям'ю і кожны раз старанна рыхтавалася да Вялікадня. Намывала вокны, рабіла генеральную прыборку, замешвала булкі, настойвала цыбульнае шалупінне на яйкі, шукала ўзоры для іх роспісу, ведаеце, як на спаборніцтва, у каго прыгажэй. І зноў не адчувала сапраўднага свята. Ўсё адно чагосьці не хапала. Аднойчы на пачатку свайго царкоўнага жыцця я так хацела парадаваць братоў і сёстраў, што на агульны пасхальны стол прынесла дэсерт кейк-попсы ў выглядзе рознакаляровых яек на палачцы. Я замаўляла іх у майстрыцы, дорага тады заплаціла і была надта задаволеная. І калі мы з сёстрамі накрывалі на стол пасля служэння, адзін брат сказаў мне шэптам: «Ты не ведаеш, хто прынёс гэтыя спечаныя яйкі? Гэта ж такая спакуса». Спакуса згубіць галоўны сэнс свята. Даражэнькі Бог аблічыў тады мяне і адкрыў мае вочы. Прымусіў задумацца, чыё гэта свята і як я да яго рыхтуюся. Што раблю, каб падтрымаць традыцыі, уразіць эфектнай стравай, а што я раблю для Ісуса? Што я зрабіла, каб падзякаваць Ісусу ў гэтыя дні? Ведаеце, у яго ўсё ёсць. Адзінае, што мы можам зрабіць для яго, гэта наблізіцца, падарыць Ісусу свой час і ўвагу. Я зразумела, што ўвесь гэты час для свята мне не ставала самага галоўнага – Ісуса. Я пачала вывучаць Біблію і раптам убачыла, што ён жывы. Ісус не ў прыгожай плашчаніцы, якую ўрачыста выносяць на святочным служэнні, не ў іконах і нават не ў кнізе. Ён побач, дзе б я ні была. Ён чуе і адказвае. Ён дзейнічае і заўсёды перамагае. Яго перамогу мы і святкуем на Пасху. Як адчуць сапраўдны смак свята, распавяду пасля музычнай паўзы. Бог, як абяцаў, нам сына даў, як Божы дар, нарадзіўся цар, каб апраўдаць наш грэх і боль забраць. Ён збавіцель нам, яму хвала. Бог, як абяцаў, нам сына даў, як Божы дар, нарадзіўся цар, каб апраўдаць наш грэх і боль забраць. Ён збавіцель нам, яму хвала. Бог спусціўся з нябёсаў, любоў з'явіць. Хто б яшчэ мог так моцна нас палюбіць? Ён прыйшоў, каб пазбавіць зямлю ад зла. Богу вся хвала. Бог прыйшоў з нябёс, сваё святло для нас прынёс. Сына Бог паслаў, каб збавіць нас, Ісус жыццё аддаў. Божае ягня, ён уваскрос. Бог спусціўся з нябёсаў, любоў з'явіць. Хто б яшчэ мог так моцна нас палюбіць? Ён прыйшоў, каб пазбавіць зямлю ад зла. Богу вся хвала. Бог спусціўся з нябёсаў, любоў з'явіць. Хто б яшчэ мог так моцна нас палюбіць? Ён прыйшоў, каб
з нябёсаў любоў з'явіць. Хто б яшчэ мог так моцна нас полюбіць? Ён прыйшоў, каб пазбавіць зямлю ад зла. Богу алелюя, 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 царю. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Мы ўжо разабраліся, што пасхі ў Бібліі дзве. Адна была ў старым запавеце, выхад габрэяў з егіпецкага палону, а другая праз 1500 гадоў пасля выхаду. Менавіта ў час святкавання Пэсаху і адбываюцца падзеі новага запавету, апошнія зямныя дні Ісуса Хрыста. Пра іх і прапаную вам паразважаць гэтымі днямі. Яны апісаныя ў кожным з 4 евангелляў у 3 апошніх раздзелах. Перад чытаннем абавязкова памаліцеся, папрасіце Святы Дух адкрыць Божае Слова. Няхай літара ажыве перад вашымі вачыма і прамовіць у самае сэрца. Калі вы бярэце пост, памятайце, што ён моцна адрозніваецца ад дыеты. Гэта не проста магчымасць адмовіцца ад каларыйных прадуктаў і страціць некалькі кілаграмаў. Гэта найперш ачышчэнне духоўнае ад усяго, што замінае вам набліжацца да Бога. І часцей гэта якраз не пра ежу. Падумайце, што для вас мае вялікае значэнне, што забірае шмат часу, увагі і месца ў вашым сэрцы, што сядзіць на яго троне, што займае месца Бога ў вашым жыцці. Вазьміце пост ад інтэрнэту, ад мітусні, ад пустых размоваў. Адмоўцеся на гэтыя дні ад таго, ад чаго складаней за ўсё адмовіцца. Пакіньце месца для цішыні, каб пачуць у ёй Божы голас. Шмат маліцеся. Не ў нейкі адведзены час, а цэлы дзень. Размаўляйце з Богам у дарозе, калі гатуеце ці прыбіраеце. Не чытайце каноны, малітвы з кніжак. Яны таксама некалі былі некім напісаныя. Жывым чалавекам у жывой размове з Богам пад яго канкрэтную сітуацыю і канкрэтныя патрэбы. Не паўтарайце чужыя малітвы, стварайце свае. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Па магчымасці праводзьце больш часу адасоблена, сам-насам з Богам. Адмяніце няпільныя сустрэчы, якія могуць пачакаць. Засяродзьцеся на пісанні, малітве, думках, голасе ўнутры вас. Праз яго прамаўляе Бог. Слухайце. Але ў той жа час не заставайцеся ў духоўнай самоце, знайдзіце аднадумцаў. Сказаў Ісус: «Я збудую царкву маю, і брамы пекла не перамогуць яе». Адзінокі вернік – ідэальная мішень для д'ябла. А царква – гэта людзі з такімі ж каштоўнасцямі. Людзі, якія завуцца братамі і сёстрамі. Людзі, якія збіраюцца ў адным месцы, каб разам славіць Господа і чуць яго слова. Калі ж тады генераліць кватэру ды вокны мыць? А вы падумайце, для каго вы гэта робіце? Ці патрэбна Ісусу ваша прыбраная хата? Ісусу, якога адразу пасля нараджэння паклалі ў кармушку для жывёл, які нарадзіўся ў хляве. Вы думаеце, там было
так як на расцвяных карцінках, светла, акуратна, пахла сенам. Не, дарагія, хто хоць аднойчы заходзіў у цялятнік, свінарнік, аўчарню ці стойла, ведае, чым там пахне. У такім месцы нарадзіўся Божы сын, каб сказаць нам, што не вонкавая чысціня галоўная. Выграбайце смецце з куткоў вашага сэрца, сцірайце пыл з духу, адмывайце сумленне, праветрывайце душу. Бог ні ў якім разе не за беспарадак у вас дома, але ў гэтыя асаблівыя дні важна прысвяціць час іншаму. Калі набліжалася Пасха, нейкая жанчына падышла да Ісуса і выліла яму на галаву бутэльку міра. Гэта не пранк такі, а наадварот спосаб ушанавання. Міра, пахучы алей, быў вельмі дарагім і каштоўным сродкам. Шмат каштоўным, так пра яго напісана ў Бібліі. Не ўсе яго мелі, а хто меў, лічыў за багацце. Гэта была свайго роду інвестыцыя. Вучні так і казалі, навошта гэткае марнаванне, бо можна было добра прадаць гэтае міра і раздаць убогім. А Ісус адказаў: убогіх заўсёды маеце з сабою, а мяне не заўсёды маеце. Дарагія, мы круглы год, кожны тыдзень, ды што там штодня робім нешта па хаце, прыбіраем сваё жытло. А Пасха, успамін пра любоў і ахвяру Ісуса Хрыста толькі раз на год. Хоць асэнсаваўшы гэтую падзею, мы мусім святкаваць яе кожную хвіліну свайго жыцця. Дык адкладзіце зямныя турботы і лейце шматкаштоўнае міра на галаву Ісуса. Што датычыць булак і яек, яны не маюць дачынення да смерці і ўваскрасення Ісуса Хрыста. Прачытайце Евангелие і напішыце ў каментарах, ці знайшлі там узгадку пра гэтыя стравы. Ускосна яны могуць прыналежаць да святкавання Песаху, выхаду габрэяў з егіпецкага палону. Яйка – абавязковы прадукт на юдэйскім святочным стале як сімвал загортвання ў пакутах. Першапачаткова гэта вадкі прадукт, вы ўсе ведаеце, і толькі прайшоўшы праз высокую тэмпературу кіпення, яно становіцца цвёрдым і трывалым. А вось колер шалупіння ніяк не ўплывае на стан яйка. Гэта хутчэй легенда, каб заблытаць і адвесці нас ад галоўнага сэнсу, забраць у нас з вамі часнаважнае. Таксама неад'емным элементам пасхальнага габрэйскага стала з'яўляецца хлеб. Але гэта мусіць быць прэсная ляпёшка, якая сімвалізуе хуткі выхад з Егіпту. Спачатку фараон доўгі час не адпускаў Божы народ, колькі не хадзіў да яго Майсей дамаўляцца. Але Бог дамагаецца свайго. Гэта ён дыктуе умовы фараону. За адну ноч сітуацыя настолькі перамянілася, што егіпцяне выганялі габрэяў так паспешліва, што не паспела кісля на хлеб скіснуць, не паспела вырасці цеста. На дарогу пяклі прэсныя ляпёшкі. А нашы дражджавыя булкі, якія мы замешваем па некалькі дзён, узрошчваем, поўная процілегласць. Таксама зводзяць у бок ад галоўнага сэнсу. Сцеражыцеся кіслі фарысейскай, папярэджваў Ісус. Фарысеі больш за ўсё шанавалі закон, чынілі ўсе рэлігійныя абрады, і менавіта яны укрыжавалі Ісуса. Гора вам, кніжнікі і фарысеі, крывадушнікі, што ачышчаеце звонку келіх і місу, а ўнутры яны напоўненыя рабункам і непаўстрыманасцю. Фарысей сляпы, ачысці перш знутры келіх і місу, каб і звонку сталася чыстымі. Фарысейская закваска расце як цеста на дражджах. Мы можам хадзіць у царкву, чытаць малітваслоў, удзельнічаць у пакаянні і хлебаламанні і не бачыць жывога Ісуса сярод нас. Сцеражыцеся кіслі фарысейскай. І давайце разам памолімся. Дарагі Ісус, дзякуй, што ты прыйшоў у гэты свет, каб памерці за мае грахі. Дзякуй, што ты так моцна любіш мяне. Дзякуй, што ты памёр і ўваскрос. Дзякуй, што ты жывы і заступаешся за мяне. Божа, прашу, не дай мне быць труной прыгожай звонку. Не дазволь дбаць пра закон толькі, забыўшыся на любоў. Ты сказаў: міласці хачу, а не ахвяры. Дык няхай нашыя стасункі будуць не ахвярай з майго боку, а яскравым жаданнем служыць табе. Дапамажы мне быць ахвярнай у сваёй любові, удзячнай і заўсёды трымацца цябе.
Дзякуй, Ісусе, што ты пакінуў пустую магілу і перамог смерць. І мы таксама цяпер маем шанец на вечнае жыццё з табой. Малю цябе за тых дзяўчат, якія яшчэ не сустрэлі цябе. Дай ім, Господі, адкрытыя сэрцы і ўвайдзі ў іх жыццё. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Амен. Там на крыжы Христос явіў сваю любоў. Там на крыжы Христос проліў святую кроў. Любові той поток живий, а ми в мяне там на крижі. Ля крижа покладу я життя, я схиляюся, ти своєю кривьой откупив грех мой, заплатив мой долг, Иисус. Там на крижі Бог откупив вину мою. Там я знайшов в Христі спокой і добриню. Любові той поток живий, а ми в мяне там на крижі. Ля крижа покладу я життя, я схиляюся, ти своєю кривьой откупив грех мой, заплати мой долг. Ты надею дал, ты мой боль забрал, я схилюся, ты прийняв мяне, ты пробачив грех, я схилюся, крижа, покладу я життя, я схиляюся, ты своєю кривьой откупив грех мой, заплати мой долг, Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, хачу падзяліцца з вамі сваёй марай. Мы сёння разважалі пра тое, як небяспечна быць верніку аднаму, як важна знаходзіцца ў коле аднадумцаў, каб не даваць месца д'яблу. І што царква – гэта не месца, а людзі, супольнасць аднадумцаў, якія разам вывучаюць Слова Божае, моляцца і падтрымліваюць адно аднаго. Дык вось я мару, каб краіна, дадзеная нам Богам, стала адной вялікай царквою, каб беларусы схіліліся ў пакоры пред усімагутным Богам і адрадзіліся ў новым жыцці, дзе пануе міласць, а не ахвяра. І ведаеце, гэта не толькі мая мара. Я атрымала яе ў спадчыну ад Янкі Купалы, Рыгора Барадуліна, Уладзіміра Караткевіча, Ларысы Геніюш. Уся беларуская паэзія звязвае вобраз Хрыста з лёсам нашай краіны.
Адзін з такіх вершаў, напісаны ў 1954 годзе, прагучыць сёння як малітва за Беларусь. Ларыса Геніюш. Христос воскрос! І свет прачнуўся, вясной на голлечку бяроз. Ударыў звон на Беларусі. Христос воскрос! Христос воскрос! Христос воскрос з крыві і болю, каб светач праўды не пагас. Воскрос ён для крывіцкіх сёлаў, воскрос ён, братці, і для нас. Так будзем помніць мы ў кайданах, падняўшы сэрцы ўгару, што так як Бог ускрыжаваны, уваскрэсне наша Беларусь. Скарбонка. Дарагія дзяўчаткі, я, Тацяна Немчанінова, удзячная, што вы знайшлі час, каб пабыць разам. Сёння мы абмяркоўвалі мноства спраў і спосабаў, як правесці гэтыя святыя дні перад Пасхай. Напішыце, калі ласка, ці перамянілася нешта ў вашым разуменні і падыходзе. Чакаю вашай гісторыі святкавання Пасхі ў тэлеграм-канале «Жанчыны надзеі», а таксама на адрас рэдакцыі Транссусветнае радыё, праграма «Жанчыны надзеі», паштовая скрыня 45, індекс 224 020, горад Брэст 20. Галоўнае, адчувайце, што Христос уваскрос. І нішто не можа перамяніць гэтага. Трымаючыся за яго перамогу, мы таксама зможам перамагчы любыя нягоды. Як зразумець, што адбылося на крыжы, пакуты, што панёс Ісус. Сына Бога даў на смерць, каб я жыў. Хоць гэты келіх мусіў быць маім. Мой грэх ты кроўю адкупіў, Ісус, дзякуй. Отец свой гнев спатолен на табе, Ісус, дзякуй. Быў ворагам тваім, а зараз я твой сябар, Ісус, дзякуй. Праз ахвяру да сябе мяне прыняў, грэшніка вярнуў намоў. Всё багацце ласкі ты мне падарыў, бясконцая даброці і любоў. Мой грэх ты кроўю адкупіў, Ісус, дзякуй. Отец свой гнев спатолен на табе, Ісус, дзякуй. Быў ворагам тваім, а зараз я твой сябар, Ісус, дзякуй. Мой грэх ты кроўю адкупіў, Ісус, дзякуй. Отец свой гнев спатолен на табе, Ісус, дзякуй. Быў ворагам тваім, а зараз я твой сябар, Ісус, дзякуй.
гнев спад